Гісторыя паляка, які размаўляе па-беларуску лепей, чым большасць беларусаў. Яго ўражанне ад беларусаў і падарожжаў па Беларусі. І чаго насамрэч чакаюць палякі ад беларусаў. Гэта падкаст зроблена ў Польшы, мяне завуць Тацяна Дзямчук, і мы пачынаем. Аўташкола для сваіх у Польшчы, Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Труйместа. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сервісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Усім прывітанне, мяне завуць Тацяна Дзямчук, і гэта падкаст зроблена ў Польшы. Прывітанне, Альберт. Прывітанне. Дзякуй вялікі, што ты да нас прыйшоў. Я ўжо прям в прадвкушэнні нашай размовы, таму што я пра цябе ведала ўжо даўно. Мне, калі я пераехала ў Варшаву 3 гады таму, да гэтага быў там год ва Вроцлаве, але у меня адна такая з спосабаў знаёмства з горадам, я хожу на экскурсіі. Я хадзіла з Тацянай, там беларускамоўная ёсць такая па Варшаве. І мне казалі: Таня, ты ўжо хадзіла з Альбертам? Я кажу: а хто это такі? Говорят, это палякі, які водзяць экскурсіі па-беларуску. Я говорю: а як так можна? І вось ты тут. Гэта Альберт, паляк, які размаўляе па-беларуску, водзіць экскурсіі. Раскажы трошкі пра сябе. Як так, да? Хто ты, як так сталася? Ну так, я паляк, які нарадзіўся ў Польшчы, 100% паляк. Але так склалася ў мяне ў жыцці, што я паступіў на беларускую філалогію. Я спачатку пайшоў на юрыста. Мне не тое, што не спадабалася, але я расстаўся з тагачаснай дзяўчынай, і я гэта вельмі моцна перажываў. І неяк у тым жа часе бацька мне даслаў, што ёсць нейкая там арганізацыя, якая шукае людзей, якія паедуць на валантэрства ў Грузію на год. Я такое: ну ладно, давай. Якія то гады прыкладна? Гэта быў год. Якраз я прыляцеў, і на 3-й дзень мне спаўнілася 20. То быў гэта быў 17-й год. Вось, в 17-м годзе я паехаў у Грузію, там у мяне не склаліся найлепшыя адносіны з маімі, скажам, кіраўнікамі арганізацыі, з якой я супрацоўнічаў, таму мне прыйшлося вяртацца у кастрычніку-лістападзе. Так я вярнуўся, і гэта было ўжо запозна, каб пачаць навучанне на якім-небудзь факультэце спачатку. І чакаў, папрацаваў штосьці, але калі табе 20, трэба развівацца, а не працаваць, напрацуюся яшчэ. Вось, і раз у год Варшаўскі універсітэт адкрывае дадатковую рэкрутацыю на некаторыя факультэты. Якраз у тым годзе, калі я хацеў паступіць, з 2-го семестру пачынаючы, так, то адным з гэтых некалькіх факультэтаў была якраз беларуская філалогія. Я паступіў, каб паўгода мець картку, студэнцкую, каб мець просто зніжкі. самае простае што-то было, ці цікавасць ужо Так, бо была? іншая гэта была нейкая там фізіка, біятэхналогія, вось нешта такое. Тое, што мяне... Я нічога не ведаў пра Беларусь, пра беларускую мову. Там, здаецца, тады якраз на Вібенд выступаў на Еўрабачанні. Гэта быў мой адзіны кантакт з беларускай культурай. Паступіў з мэтай, каб атрымаць легітымацыю, так, то бок эту студэнцкую карту, каб мець зніжкі. І каб сабе жыць як бы ў Варшаве, цешыцца маладосцю і неяк так жыць. Але мне спадабалася, я застаўся. Вось я магістр беларускай філалогіі. І так паступова ўжо было такое паглыбленне ў беларускую культуру, я так разумею, разам з мовай. Так, гэта было так, што мы таксама, дзякуй Богу, яшчэ я пачынаў да 20-го года, таму была магчымасць, у нас былі абмены з Беларуссю, то бок мы 2 разы ездзілі ў Беларусь, раз у Гродна, раз у Мінск на абмен з мясцовымі універсітэтамі. І таксама мне ўдалося яшчэ раз з'ездзіць на навуковую канферэнцыю ў Гродна, таксама як бы ад універсітэта. І можна было не толькі пазнаёміцца з культурай на занятках, так скажам, у сухім варыянце, але таксама і на месцы, так. Альберт, 3 рэчы, якія цябе ўразілі. Можа быць, так, у адрозненне ад Польшы, не ведаю, што прыходзіць да галавы адразу? Першае, што прыходзіць у галаву, гэта, магчыма, гэта кантэкстуальна, але, напэўна, больш фальклору у Беларусі і ў беларускай штодзённасці. Прычым можа быць так, што ў мяне проста быў кантакт толькі з беларускамоўнай
часткай так. беларусаў, таму тут гэта натуральна. Але так, у Польшчы фальклору не тое, што няма, але ён вельмі доўга прыцясняўся дзяржавай, і ён зараз аджывае, вось гэта так. Беларусі ён, нават калі гэта такі саўковы фальклор, так, то ён жыў, як мінімум, калі я яшчэ мог у Беларусь ездзіць. Другое, гэта шчыльнасць беларускамоўнай суполкі, ці ў Беларусі, ці... Што, як бы, калі мне неяк... Нават не тое, што ўдалося, проста неяк выпала, што я попаў на нейкую імпрэзу. Яна была не звязаная з Беларусі, яна была звязаная, там, скажам, з пазаўрадавымі арганізацыямі ў Польшчы, і я адразу пазнаёміўся з кіраўніком беларускага дома Алесем Зарымбюком. І гэта было так, што я потым даведаўся, што гэта чалавек, які доўга працуе. Ну, яшчэ так, у тыя часы да 20-го года гэта была адзіная крупная вялікая беларуская арганізацыя. І мне, як бы, я пайшоў на нейкае там гадавіну існавання арганізацыі, там, дзе я ведаў іх адну з калег, сяброва гэтай арганізацыі, і там адразу вось такі персанаж. Так? Потым неяк выйшла таксама, што ва ўніверсітэце, конечно, у нас прыходзілі журналісты з польскага радыё, я потым таксама працаваў на польскім радыё ў беларускай службе, і адразу, ну, у мяне быў проста тэлефон, я мог пазваніць любому чалавеку, які свяціўся там у навінах Белсата, і як бы да гэтага я дайшоў вельмі хутка. Калі, напрыклад, я спрабаваў прайсці такі шлях у польскіх СМІ, то мне трэба было некалькі гадоў адпрацаваць, каб атрымаць нумер тэлефона да нейкага лідара партіі, напрыклад, так? Вядома, маштаб іншы, але ўсё ж такі адчуваеш сябе, што калі хоць зробіш адзін крок, то ты адразу адкрыў усю мапу, як, не ведаю, в нейкіх хіроусах, так? Ці нейкай іншай гульні. Ну, клас. Атрымліваецца магістратура, і кім ты працаваў, ці гэта ўжо былі адразу экскурсіі, як гэта, ну, інтэгравалася ў твоё жыццё? Ну, я адначасова з універсітэтам пачаў вадзіць экскурсіі па Варшаве. Ну, окей, можа, не адначасова, гэта было ў 19-м годзе. Мне дапамагалі яшчэ бацькі фінансава, таму мне не трэба было хвалявацца пра грошы, пра там, як заплаціць за кватэру і так далей, бо гэта ўсё было маімі бацькамі забяспечана. Але я з сям'і, у якой мой бацька мае турагенцтва. Маленькае там у павятовым горадзе, але ўсё ж такі ў мяне турыстыка была заўсёды. Я, там у часе, калі быў ужо ў апошнім класе, здаецца, ліцэя, так, то бок сярэдняй школы, і на пачатку свайго універсітэта я час ад часу ездзіў з групамі за мяжу як, тураператар. Але потым я вырашыў, што калі я сапраўды хачу закончыць нейкі універсітэт, то я не магу раз у месяц на тыдзень выязджаць, таму што гэта будзе вельмі шмат прапушчаных заняткаў, і трэба мець нейкую працу тут на месцы. Я падаўся на гіда, мяне прынялі, і да сёння я працую ў адной фірме з замежнымі турыстамі. Так, гэта як бы кампанія, мы называем, як бы мы вадзім экскурсіі па-англійску у фармаце фрітур. Так, то бок людзі прыядняюцца, і мы проста іх вадзім за донат. Так, то гэта тое, што я і раблю зараз з беларусамі. І так пайшло, што я пачаў вадзіць экскурсіі па-англійску. Да гэтага яшчэ дадаў польскую, скажам, мову, але гэта вельмі рэдка, таму што, рынак, ён шырокі, і мне таксама не трэба шукаць, то бок у мяне гэтых англамоўных дастаткова тураў, і, канешне, зараз яшчэ па-беларуску, зараз гэта ўжо некалькі гадоў. Это будзе асобная частка, як змянілася твоё жыццё пасля 20-го года, калі патрэба стала такі попыт. І тут така ремарка, ты называешся поліглотам, якія мовы ты ведаеш? Гэта вельмі складанае пытанне. Я на яе заўсёды адказваю так, што я вадзіў экскурсіі на польскай, англійскай, беларускай, украінскай, расійскай і італьянскай. Вау. То бок гэта я магу сказаць, што гэтыя мовы я ведаю, і на гэтыя ўсе 6 у мяне ёсць сертыфікат. Клас. Вось. То бок ты вольна можаш і па-украінску, і па-расійску, калі мы кажам пра гэтую групу моваў. Так. Это напэўна. Хаця па-расійску я не размаўляю, стараюся не размаўляць з 22-го года, але часам прыходзіцца, але я забываю, з чаго я рады. Я таксама настаўнік, і у мяне ёсць вучні
якія не абавязкова беларускамоўныя беларусы. Ну, так. Таму мне часам трэба нейкія словы перакладаць на расійскую. Я 100% ўпэўнены, што гэтае слово па-расейску гучыць так, як я кажу, а бачу На твары. што нічога ўвогуле, не? Я такой, ёжа такое слово. Так, апыняецца, што гэта беларускае проста. Я думаў, што яно ёсць і ў расійскай мове, яго няма. Ну і клас, то бок ёсць знак. Ты экскурсавод, настаўнік. Чым яшчэ зараз? Мы так пераскочым на зараз. Пра 20-й год асобна будзе. Чым ты яшчэ займаешся ўвогуле? Калі казаць пра прафесійную дзейнасць, то мне здаецца, гэта два такія пласты дзейнасцяў, якія займаюць усё маё жыццё. Але калі кажам пра настаўніцтва, гэта таксама тое, што я экзаменатар на дзяржаўных экзаменах. B1 правяраеш? B1, так. Экзаменатар, экскурсавод, настаўнік польскай. Штосьці яшчэ ты казаў пра фонд, мы перад запісам размаўлялі пра інтэграцыю ці это? Гэта як бы таксама настаўніцкая дзейнасць, так? То бок тып заняткаў, якія я праводжу, гэта перадусім індывідуальныя заняткі, таму што як паліглот я веру, што адзіны спосаб, каб вывучыць мову, гэта калі ў чалавека, які працуе, мае сям'ю, то бок у яго няма часу. Адзіны спосаб, каб вывучыць мову, гэта індывідуальныя заняткі, не групавыя. Таму я прынцыпова вяду такія заняткі, хаця ведаю, што, напэўна, для майго жыцця і фінансавай стабільнасці лепш было б з групай, але я проста, это трошкі перфекцыянізм, напэўна, што я ведаю, што калі ёсць тыпу група нават на 8 асоб, што лічыцца малай групай, і у вас занятак 90 хвілін, то на чалавека 10. Але гэтаму чалавеку, які 10 хвілін будзе займацца, ладно, ёсць больш харызматычна, яны возьмуць з гэтага 15, а ёсць тыя, якія менш і возьмуць 5. Але ўсё ж такі яны праводзяць на гэтым занятку 1,5 гадзіны. І я лічу, і гэтага трымаюся, і таксама так я вывучаю мовы, ці рыхтуюся да нейкіх там экзаменаў на індывідуальных занятках. Але, час ад часу трэба робіць выбар таксама на карысць свайго гаманца. І такім чынам, гэта таксама было цікава з пункту погляду развіцця. Мяне запрасілі ў адзін фонд, каб там праводзіць курс пра мову і культуру. То бок не толькі мову, як там граматыку, вось рабіць гэтыя падручнікі, якія не заўсёды найбольш зручныя, скажам. Але таксама, рабіць вельмі аўтарскі праект. Мы з маёй групай штотыдзень ходзім на нейкія мерапрыемствы. А хто там у групе па нацыянальнасцях? Перадусім беларусы і украінцы. Ёсць адна жанчына з Таджыкістана, але агулам гэта беларусы-украінцы. Прычым гэта было так, што людзі проста, большасць людзей, якія запісаліся на працэс рэкрутацыі, гэта былі якраз беларусы-украінцы. Бо такая эміграцыя ў Польшчы, так? Там трэба было ўжо ведаць мову на нейкім узроўні, каб калі мы будзем у тэатры ці на нейкім мерапрыемствы, каб разумець усё, так? То бок мы поўнасцю размаўляем па-польску. І ходзім на мерапрыемствы раз у тыдзень. Вось зараз быў дзень народзінаў Прагі, это раён у Варшаве на другім. Калі ён быў? Тыдзень таму. З народзінай. Заўсёды, так, 10 лютага і тыдзень пасля ёсць штогод уродзіны Прагі, так, дзень народзінаў Прагі. І там ёсць такая класная ініцыятыва, называецца «На вінклю». Не ведаю, ці магу гаварыць назвы, але усім раю, то бок яны займаюцца захаваннем варшаўскай гаворкі і варшаўскай гарадской культуры. То бок такой культуры, якая была ў Варшаве да Другой сусветнай вайны і крыху пасля Другой сусветнай вайны, але якая была страчана у выніку разбурэння Варшавы, так? І таго, што палова насельніцтва была забітай падчас Другой сусветнай вайны. Шчасліва захавалася шмат песняў, кніжак, артыкулаў. Ёсць нешта такое, як варшаўская гаворка, яны займаюцца вось забеспячэннем гэтага і папулярызацыяй таксама. І якраз на народзіны Прагі яны праводзілі шмат мерапрыемстваў. Мы пайшлі на адно, мы там спявалі па-варшаўску, чыталі нейкія там тэксты. То бок мы пайшлі на гэтае мерапрыемства, а потым у нас 2 дні пазней заняткі ўжо ў залі, дзе мы гаворым пра нешта на аснове таго, што было на
адмысловым культурніцкім мерапрыемстве, так? Тут два пытанні. Першае з нагоды, а это, ну, какая-то такая аднаразовая акцыя, ці это паўтараючыся вось гэты праект твой аўтарскі? Ну, гэта грант Окей. еўразвязу. Як я кажу, мяне запрасілі, так, з гэтага фонда, каб гэта праводзіць, то я там толькі настаўнік, але ведаю, што будзе другая эдыцыя, гэта як бы Дзе можна адкрытая інфармацыя. шукаць? Фонд называецца «Сплот спалечны». А другое пытанне, это прям, а варшавская гаворка, яна як адрозніваецца? Якое самае, ну, можа, 1, 2, 3 рэчы, якія адрозніваюць ёй ад, не ведаю, агульнапольскай, калі можна так сказаць? Па-першае, гэта мова, ну, якая зараз існуе толькі ў такім мастацкім выглядзе, так? То бок людзей, якія б гэта... Гэта песні, канешне, гэта ўвогуле стыль жыцця, але так, чым яна адрозніваецца? Гэта гаворка, гэта спосаб, у які гаварылі людзі ніжэйшых, скажам, класаў, так? То бок гандляры на базарах, то бок, ну, розныя людзі, якія не абавязкова займаліся легальнай дзейнасцю, так? Ці таксама неадукаваныя людзі. То бок гэта гаворка, якая... Дыялект, пэўна, такое? Ну так, дыялект, але ну, ён таксама вельмі адрозніваецца паміж раёнамі, так? Окей. То бок залежна таксама вельмі моцна ад таго, дзе, у якім раёне быў які завод, якая фабрыка. На Празе, то бок на ўсходнім беразе Віслы. Там былі заводы, напрыклад, дзе ўласнікі былі расейцамі, то бок там, скажам, мовай кантакту з кіраўніцтвам была расійская, то бок у этой пражскай гаворцы больш расійскіх з такіх словаў ці момантаў, а на волі, напрыклад, дзе было шмат нямецкіх, напрыклад, кіраўнікоў, то там будзе трошкі, ці інжынераў, там будзе трошкі больш нямецкіх словаў, але таксама вельмі шмат едыша. Вось такі найбольш яскравы прыклад таго, пра што я кажу, гэта два словы, якія абазначаюць адно і тое ж. На Празе гэта устройство, і на волі, ці на левым беразе гэта віхайстер. І гэта абазначае вось гэта, эту рэч. Дай ми то устройство. Так, дай ми ten разумею. віхайстер. Ну да, устройство віхайстер, ну как это? Ну, віхайстер гэта з нямецкай, як гэта называецца, так? Дай мне, вось як гэта называецца. Блин, так цікава, што да, ў рамках адной Варшавы, у залежнасці ад таго, левы гэта ці правы бераг Віслы, можа так прям разніцца мова. Можа, таму што, ну, як бы такі быў праект, скажам, царскай Расіі трошкі, каб на Вісле ішла мяжа паміж двумя рэальнасцямі, так, сусветамі, то бок можна сказаць, што яны пагадзіліся з тым, што на левым беразе будзе трошкі больш, ну, скажам, заходнееўрапейска, але на левым таму і там царква праваслаўная стаіць амаль на беразе, так, каб было вядома, што ты, праязджаючы праз Віслу, ты ўжо знаходзішся ў расійскім свеце. Вось таму і на мову гэта мясцовую. Все, твоя экскурсія ўжо продана, прынамсі для мяне. Я ўжо так это, калі гэта за 3 хвіліны, я ўжо сижу, так ведаеш. Аўташкола для сваіх у Польшчы, Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Труймяста. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Як змянілася твоё жыццё, як магістра беларускай філалогіі, ўвогуле, да, твая дзейнасць пасля 20-го года, калі пайшла масавая міграцыя? І пасля 22-го суадносна, калі, ну, і украінцы таксама далучыліся, беларусаў больш стала. Гэта перадусім, ну, я скажу, што, здаецца, маё жыццё змянілася поўнасцю у тым плане, што маёй прафесійнай дзейнасцю да гэтага было амаль выключна экскурсаводства. Я яшчэ супрацоўнічаў з адным фондам, але там я быў, скажам, асістэнтам праектаў, то бок у мяне не было сталой працы, але як для студэнта гэта якраз, таму што там у нас былі 1-2 разы ў тыдні сустрэчы онлайн. Карацей, калі пачаўся ковід, звычайна турыстыка, яна памерла. У мяне не было працы, я вярнуўся да майго роднага горада. А які гэта? Гарволін. Это на дарозе з Варшавы на Люблін. 60 кіламетраў ад Варшавы. Вось, я вярнуўся там, да бацькоў,
і ну жыў проста ну за тое што там неяк удалося за гэтыя літаральна 2 гады ашчадзіць, то бок ні за што амаль. Аж да пратэстаў яны пачаліся, я тады заснаваў свой журналісцкі праект на Фейсбуку, і мы былі ў Польшчы нумарам 1 па інфармаванні пра пратэсты. То бок я сядзеў 9, 10, 11, думаю, першы тыдзень я кожны дзень сядзеў да гадзіны, калі, скажам, усе ў Беларусі ішлі спаць, і ўсю гэту інфармацыю прасоўваў у польскі інтэрнэт. Гэта дзейнасць мне дапамагла потым у тым, што мяне ну неяк заўважыў, ці, скажам, ведаў пра мяне, але тады заўважыў, што я раблю, здаецца, добрую працу, мой калега, які раней праводзіў са мной інтэрв'ю для польскага радыё, і яны проста шукалі кагосьці, хто мог бы пачаць працаваць, таму што трэба зараз ну нашмат больш інфармацыі прасоўваць у польскую інфасферу. І мяне запрасілі на працу з нічога. То бок я хацеў стаць журналістам калісьці, але гэта было так, ну як бы ўжо закінута, а потым раптам мяне запрасілі ў польскае радыё. Я пачаў працаваць. Гэта было ў жніўні, яшчэ пад канец жніўня. Вось трэба было вельмі хутка пераехаць, таму што ў мяне тыпу у пятніцу я атрымаў тэлефон, у панядзелак трэба ўжо было быць на працы. А яшчэ ж лакдаун в Польшы? Ну ён там быў і яго не было, таму што у нас лакдауны яны у сакавіку быў вельмі жорсткі лакдаун, калі, напрыклад, ну не можна было нават бегаць, так? Потым яго спынілі недзе, калі прыходзіла лета, таму што былі прэзідэнцкія выбары таксама. Трэба было людзей у камісіі запрашаць. Потым зноў пачаўся лакдаун, неяк вось там жнівень, верасень. Запрашалі, а цяпер можна зноў дома. Так, і потым зноў закрылі, а потым зноў, ну, гэта было так, што кожны раз ішла новая хваля, вучыліся ўвогуле, што гэта такое, так? Таму это нармальна. Ну, я, карацей, пачаў працаваць у польскім радыё, то бок гэта была першая змена. Другая змена гэта тое, што я там працаваў амаль поўны, як бы, у поўным аб'ёме, хаця яшчэ трэба было ва ўніверсітэце вучыцца, хаця ў нас заняткі былі збольшага онлайн. Але, карацей, ну, гэта была праца і вучоба. Я вельмі шмат працаваў, бо яшчэ дарабляў сабе як настаўнік польскай мовы ўжо. І гэта 20-й год. Потым быў 22-й год, калі пачалося поўнамаштабнае ўварванне. Я на першы дзень пайшоў, першы або другі дзень у адзін з такіх, ну, скажам, лагераў для ўцекачоў у Варшаве, таму што я скантактаваўся са знаёмай, якая запусціла недзе ў Фейсбуку, што яны шукаюць людзей, якія могуць дапамагчы. Ну, і я, паколькі ведаю мовы, вырашыў, што пайду. Аказалася, што на месцы моваў не трэба, то бок там хопіць паказаць, вось там туалет, там душ, нешта такое. І я вырашыў, што зраблю нешта не тое, што лепшае, але нешта з іншага сорту дзейнасці і пачну праводзіць экскурсіі для украінцаў, бо я не вучыў украінскай мовы ніколі, але я яе ведаў, таму што я ведаў расейскую, беларускую і польскую ўжо. А як, ну, тут іншая мова зусім там, да? Але вот ты кажаш, што, ну, ты ведаў расейскую, беларускую, польскую, і таму украінская была знаёмая. Таму што моўна група адна, ці, ну, табе проста, ну, так, ці як так сталася? Ці ты чытаў навіны, можа, па-украінску? Я глядзеў YouTube па-украінску, але агулам гэта так, што калі ты на філалогіі, здаецца, любой славянскай, а тым больш, калі гэта адна група, так, усходнеславянскія мовы, то ты ведаеш фанетычна-граматычныя рысы, так? І я, ведаючы, напрыклад, беларускае слова, я ведаю, як яно праўдападобна будзе гучаць па-украінску. Ці там з расійскай, ці праз польскую. Ну, з украінскай у мяне была такая дамова, што людзі прыходзілі, вельмі шмат на пачатку, там, не ведаю, па 50 асоб. Я штодзённа праводзіў экскурсіі, што я для вас праводжу гэтую экскурсію, каб вы лепш зразумелі месца, у якім вы апынуліся нечакана, так, дзе вы не планавалі быць тыдзень таму, так. Вось я хачу вас з ім пазнаёміць, каб вы гэта разумелі. Пад адной умовай я не валодаю вашай мовай. Мне здаецца, што я валодаю дастаткова добра. Калі будзе нешта не так,
то кажыце, не? Мгм. Я хачу прыгожае беларускае слова фідбэк ад вас наконт маёй украінскай мовы, і яны давалі мне гэты, скажем, зваротную сувязь. І гэта было вельмі класна. Гэта праводзілася недзе да ліпеня, мне здаецца, то бок каля 4-5 месяцаў. Потым ужо не было патрэбы, бо ўжо не было такіх рэзкіх хваляў, так? І тыя, хто ўжо прыехаў, яны ўжо... Але там фаля беларусаў пайшла яшчэ адна пасля 22-го. Таксама пайшла. Ну і потым я вырашыў, што трэба і беларусам. Калі я тут размаўляю па-ўкраінску, тое сёе там ведаю, то па-беларуску, калі я у гэтым напрамку адукаваны больш, і тады яшчэ працаваў з беларускай мовай. Зараз я не працую, таму у мяне могуць быць некаторыя пераскочкі са словамі ці нейкія націскі, але тады у мяне было поўнае акружэнне беларускай мовай, бо гэта быў ужо другі год, скажам, масавай міграцыі, яшчэ працаваў у радыё тады, і вырашыў, што трэба арганізаваць экскурсіі для беларусаў, і пачаў арганізаваць экскурсіі для беларусаў. У календары я шукаў проста моманты, калі я магу гэта рабіць, то бок гэта не было так, што кожную суботу там а 10-й толькі 2 разы ў месяцы, 3 разы ў месяцы, нешта такое. Ну і людзі прыходзілі. І гэта было вельмі файна, бо гэта таксама для мяне магчымасць спрабаваць нешта новае. Так як па-англійску у нас у фірме ёсць, у прынцыпе, 4 маршруты, і мы іх трымаемся пастаянна, так? А я пачаў распрацоўваць новыя маршруты, бо мне было проста цікава больш аднаму даведацца пра Варшаву, і на беларусах я праводзіў гэтыя эксперыменты. Окей, патрэніраваўся на коціках, Ну, да? так. Чым адрозніваецца вот, ну, я ведаю, што з аднаго боку люблю гэтае пытанне, з іншага боку не люблю, але задам. Вот ведаеш, ці адчуваеш ты нейкую розніцу ў беларускіх групах? Вот калі беларусы да цябе прыходзяць, у адрозненне ад усіх іншых, вот, ну, какая-то, может, одна адметнасць, две, вот што, ну, беларусы прыйшлі. Не, ёсць. Ну, па-першае, на беларускамоўныя экскурсіі прыходзяць людзі, якія ўжо нейкі высілак уклалі ў сваім жыцці, каб гаварыць па-беларуску, альбо як мінімум спажываць матэрыялы, так, контент. І гэта першае, то бок невыпадковыя людзі. Это камплімент, так? Таму, але, ну, што я маю на ўвазе, гэта не так, што прыходзяць усе беларусы, якія ў Польшчы, якіх зараз вельмі шмат, але людзі, якія, ну, проста вельмі прынцыповыя ў нейкіх там сваіх момантах жыцця. І тое, што звяртаю ўвагу, гэта адрозненне ў беларускай і украінскай міграцыі. Такое, што беларусы, яны маюць у сярэднім вельмі добрыя базавыя веды пра гісторыю і такое зацікаўленне, таму што большасць з гэтых людзей яны ў Беларусі займаліся нечым падобным, так, працавалі ў сферы культуры, гісторыі, навукі і так далей. То бок гэта тое, так, кожная іншая міграцыя, якая ў любой краіне, гэта перш за ўсё эканамічная, а не палітычная. Калі эканамічная, то людзі прыязджаюць, каб проста мець грошы, так, зарабляць грошы, даслаць дома, ці проста жыць, ці пачаць новае жыццё. У беларусаў ёсць іншая адметнасць, гэта бадай адзіная ў Польшчы міграцыя у такой нацыянальнай структуры, дзе ўзровень інтэлектуальнай зацікаўленасці высокі. І гэта мне дапамагае, таму што я, ну, акрамя таго, што канешне, гэта на іншай мове, я адчуваю сябе, як быццам я праводзіў для людзей, якія выхаваліся ў гэтай культуры, для палякаў, так? То бок я магу нешта сказаць, хтосьці можа мяне паправіць, так? Калі я распавядаю англамоўным групам, там наўрад ці хтосьці будзе мяне папраўляць ці заўважыць, што я нешта там пераблытаў у датах. А сярод беларусаў ёсць такое, таму што яны былі са мной на экскурсіі раней, я пра гэтую тэму ўзгадваў, тады сказаў неяк іншы спосаб, а тут я сказаў іншы спосаб. Яны бачаць, што ёсць нейкая нестыкоўка. Што, на твою думку, больш, ну, яднае беларусаў палякаў? Мне здаецца, што ў нас няма, ну, гэта, на жаль, у часы дэзінфармацыі і так далей, вельмі важна, што ў нас няма такіх канфліктаў, якія можна распаліць з нічога, так? Што зараз бачым у Польшчы? Ну, у Польшчы можна на кожнага накінуцца, паляк можа накінуцца на кожнага з-за нейкіх там гістарычных непрыемнасцяў, але не на беларуса. А Міцкевіч?
важная фраза, важны сказ, які я зараз хочу сказаць, што я кажу і заўсёды, калі кажам пра Міцкевічаў, пра Ажэшку, пра Касцюшку, пра Манюшку. Это тое, што вялікія людзі, яны настолькі вялікія, што іх можна разрэзаць і кожнаму па кавалачку. Клас, я запомню. І не трэба браць іх для сябе. Ёсць нейкі адзін аўстрыец, якога аўстрыйцы не вельмі хочуць прызнаць аўстрыйцам. Окей. Так? Яны маюць на гэта права. Так? Ёсць паляк, якога мы палякі не вельмі хочам прызнаць палякам. Але мы можам яго вам аддаць беларусам, Фелікс Дзяржынскі. Напрыклад. Не ведаю, как это, не буду за ўсіх тут прымаць. Таму ведаеце, вось чаму такі момант выклікае пытанне пра Міцкевіча, а не пра Дзяржынскага. Напрыклад, так, Міцкевіч, ён жыў у 19 стагоддзі, ці ў часы, калі фармаваўся сучаснае паняцце, што такое нацыя ці народ. І то, якім ён сябе адчуваў, гэта не то, якім мы сябе адчуваем. Ну і да таго ён адчуваў сябе, я думаю, усім. Я люблю вельмі слова, якога няма, але я яго прыдумаў, рэчпаспалітанін, і ён быў проста тыповы рэчпаспалітанін. Ты зараз спецыяліст по таму, як інтэгравацца. То бок ты вучыш і неяк праводзіш у свет польскай культуры, там беларусаў, украінцаў. Якія, можа, парады для людзей, которые пераехалі ў Польшу, з чаго пачынаць і як ўсё ж такі сабе дапамагаць адаптавацца ў гэтай краіне? Слухаць рэп. Окей, першае. Я думала, пачнеш польскую вучыць. Не, таму што гэта сапраўды. Я, напрыклад, калісьці рабіў, можа, зраблю яшчэ раз такі курс, музычны курс польскай мовы, але не пра тое, што там у словах, ці якая там вартасць музычная, бо я ў музыцы не разбіраюся так добра. Калісьці граў на піяніна, але гэта было ўжо даўно. Чаму рэп? Таму што гэта адзіны жанр музыкі, у якім тэксты не пра тое, пра што яны кажуць, толькі якія насычаны вельмі моцна культурніцкім кантэкстам. Я, напрыклад, рэкамендую рэпера, які называецца Вона. Это супер, інтэлектуальны, скажам, рэпер. Вона, ён са Шчэціна агулам. Ён юрыст па адукацыі. Вось, ён працуе юрыстам і таксама рэперам працуе, скажам. Карацей, так. Сапраўды, у яго тэкстах ёсць вельмі шмат таксама гульні са словамі. Это вельмі файна. Інтэлектуальна, так. Але таксама шмат такога кантэксту сацыяльнага. Калі шукаць больш, напрыклад, ЛУЦ, ён стаў кампазітарам зараз. Ён быў рэперам спачатку, гадоў каля 20, потым ён пачаў у сусвет вялікай музыкі. Кампазіцыю. Бо ён рабіў заўсёды сабе біты, так? Ён таксама займаўся бітбоксам, таму яго музычнае, скажам, музычнае развіццё, яно адбывалася пастаянна, ён потым стаў проста дырыжорам працаваць і для вялікіх аркестраў, музыку да фільмаў, Аскары яго намінавалі і ўсё такое. Ён таксама мае шмат песняў. Некаторыя, скажам, яго альбомы досыць моцна насычаныя гэтым культурніцкім кантэкстам. Ёсць яшчэ такі гурт, які я вельмі люблю, хаця гэта ён існаваў 15-20 гадоў таму, называецца група «Аперацыйна». І гэта быў, здаецца, першы рэп, які ўвайшоў у MTV у Польшчы. Тому у нас калісьці была MTV, і ў ім калісьці была музыка. Калі хочаце даведацца пра персанажаў, шмат з якіх захаваліся ў польскай культуры да сёння, тыпу Войцех Цейровскі, тыпу Дода, пра якую, напэўна, шмат зараз людзі чулі, таму што ёсць гэтыя драмы для жывёлаў бяздомных з прыютамі, так? Яна там удзельнічала ў гэтых драмах. Палітыкаў там таксама. Яны не змяніліся палітыкі ў Польшчы на працягу апошніх 20 гадоў. Што нас яшчэ яднае, да? Таму іх таксама ўзгадваць. У іх такія досыць простыя музычна творы, але вельмі шмат такога кантэксту. Гэта была, мне здаецца, такая музыка спакойнага бунту трошкі, што нам не падабаецца некаторыя. Альбо, што мы можам не толькі слухаць нейкі рок, поп, але таксама можам рэп, дзе вельмі простыя рымы. Так, слухаць рэп, гэта першая парада на конт культуры. Другая парада, канечне, чытаць польскія навіны.
Гэта вельмі проста. Сёння шмат магчымасцяў у Ютубе заходзіць, глядзець нейкія Было падсумаванні б жаданне, дня. мне падаецца, сапраўды знайсці не так уж цяжка гэта ўсё. Ну, гэта вельмі, вельмі лёгка, сапраўды. Раю купляць газеты. Таму што я бачыў некалькі дзён таму, можа нават і толькі што там сёння-учора, файнае падсумаванне. Ну, это быў там мем ці камікс, не ведаю, нешта такое, што хтосьці сядзіць, чытае газету, яго пытаецца, чаму ты чытаеш газету? А ён кажа, ну, там няма секцыі каментаў. І гэта вельмі мне спадабалася. Слухай. Мне спадабалася, таму я думаю, што газеты чытаць гэта варта чытаць. Ну і кніжкі, канешне, рэпартажы. У Польшчы вельмі добрая школа рэпартажу. І гэта тое, што я заўсёды раю, калі хтосьці вывучае замежную мову, чытаць пра тое, пра што ты ведаеш. Таму не ідзіце адразу да нейкіх аўтараў з вялікай пашанай, не чытайце спачатку. Я Стакарчук хацела пачытаць, але нічога не зразумела спачатку. Цікава, бо я таксама не раю Такарчук, але вось апошнім разам мой новы вучань сказаў, што ён купіў кніжку Такарчук, таму што проста тупа пра яе чуў. Ну так. Купіў, і не было так складана, як думаў. Залежна ад чаго пачынаць. Ну так. Але я Такарчук таксама не раю на пачатак, таму што гэта можа быць занадта складаным, так. Ну, філасофска ўсё ж такі, магічны рэалізм, он не заўсёды на народнай мове, ты там трошкі выпадаеш, а тут яшчэ і па-польску. Але на сённяшні дзень ужо лепш. Окей. Рэп, газеты, кніжкі, рэпартажы, ну, ўсё, што чытаць. Вот у мяне, напрыклад, быў нейкі момант, я прям сидела такая, думала, так, я хочу знаёміцца з палякамі. Вот я хочу з імі размаўляць. Я прям сижу і думаю, а вот што мне рабіць, куды мне ісці? Потым, ну, я неяк там знайшла цікавасці свае, напрыклад. Можа, ты параеш, дзе больш, ну, можа так сказаць, как это камунікабельна для іммігрантаў, не ведаю, палякі. Тое, што я магу параіць, гэта па-першае. Думаю, што большасць беларусаў у Польшчы жывуць у вялікіх гарадах. Але нават калі вы жывеце ў меншых гарадах, што у вас там, не ведаю, тыпу 10-15 тысяч насельніцтва, то нават у такіх месцах ёсць заўсёды нейкі дом культуры. А ў Варшаве, Кракаве, Гданьску, Вроцлаве ўжо не кажу. Штодзённа арганізуецца нешта. Тут будзе чытанне, там будуць танцы, там будзе нейкае, не ведаю, маляванне чагосьці, так? Тут прыязджае нейкі прэлегент расказваць пра кніжку, а тут нейкі падарожнік. Бясплатных мерапрыемстваў вельмі шмат. На іх хадзіць варта. Я ведаю, што шмат людзей, якія пераехалі, яны пачалі цікавіцца нечым новым. Проста як, ну, новае жыццё, так? Калі няма магчымасці вяртацца. Трэба, на жаль, зрабіць крок, і гэта вельмі складана. Але без гэтага не думаю, што ў каго-небудзь ёсць права наракаць, што я не інтэграваўся, таму што мяне не хочуць. Так трэба схадзіць. І не раз, 2, 5, 6 тысяч разоў. Взяць адказнасць на сябе. Взяць адказнасць на сябе, і ну, інакш не удасца. Беларусы маюць, на жаль, ці на шчасце, шмат з чаго можна пачаць, таму што можна распавядаць проста пра сваю краіну, пра сваё штодзённае жыццё, пра свае праблемы як мігранта, ці не праблемы, а, напрыклад, поспехі. Бо людзі будуць спачуваць, хтосьці, можа, там будзе, а мне ў інтэрнэце паказваюць, што там чыста і прыгожа. Вось і дыялог. Вось і дыялог, і пачынаецца. Як у псіхатэрапію кажу, там, дзе ёсць траўма, там ёсць заўсёды рэсурс. Мне падаецца, это вельмі тут дарэчы. Окей. Можа быць, ты можаш так не самыя мейнстрымавыя месцы ў Варшаве і ў Польшчы, то можна асобна, куды варта з'ездзіць, схадзіць, каб, ну, как это ведаеш, так зразумець, вот это Польшча, ну... Мой любімы горад у Польшчы, які не з'яўляецца паўмільённікам плюс. Гэта Торунь. Торунь гэта цудоўны горад. Ён вельмі кампактны, ён вельмі гістарычны, і ў ім вельмі шмат цікавых музеяў. Там адтуль Капернік, там таксама польская сталіца Перніка. І Торунь, ён прям супер. Ён таксама, ну, як бы паміж Варшавай і Гданскам, адтуль і адсюль 2 гадзіны з нечым на цягніку. Торунь. Напэўна, я, калі казаць пра Мазоўша, то бок ужо пра рэгіёну, якім я спецыялізуюся, я ўсім раю Пултуск. То бок гэта горад, у які я арганізаваў сваю першую пазаваршаўскую экскурсію, і ў гэтым годзе я планую зрабіць экскурсію ў Радом з Варшавы.
для беларусаў. Таму што ёсць у Польшчы некалькі гарадоў, якія пасля 89-го года заняпалі, адзін з іх гэта Радом. Калі хочаце пабачыць, ну, я не кажу пра Лодзь, таму што ёсць шмат беларусаў у Лодзі, і Лодзь гэта супер прыклад гарадоў, якія спрабуюць знайсці сябе пасля пераменаў, нават калі гэта Боже, адбылося ты прыгожа 37 сказаў, гадоў. Лодзь — это горад, які спрабуе знайсці сябе. Я ўсё не магла зведаць, как это, што з ёй адбываецца. Ну, Яна сябе шукае проста. Яна сябе шукае, гэта вельмі цікавы горад, але ёсць два меркаванні пра Лодзь. Ёсць тыя, хто вельмі пад негатыўным уражаннем, што прям гэта як такое магло захавацца, а ёсць такія, якія вау, гэта супер, тут валяцца кватэры, а тут нейкі хіпстер-бар, там фільмовая, дарэчы, школа вельмі добрая ў Лодзі, то бок там вельмі мастацка, але з іншага боку няма працы, так? То бок гэта такі горад, які шмат што пераходзіць, і Радом гэта маленькая версія Лодзі, але ён мае трошкі падобную гісторыю, але ён пачаўся, ну, збольшага пасля Першай сусветнай вайны ў незалежнай Польшчы, так? Там былі вялікі завод прадукцыі зброі, і зараз таксама ёсць. Ну, але ён зноў жа так супер спланаваны. То бок у яго гістарычнае развіццё, яно захавалася ў структуры горада да сёння, чаго не можна сказаць пра іншыя гарады. Таму я раю Радом. Ну, напэўна, я люблю Слёнск, таму раю паехаць. Ці ў Катавіцы, ці ў Глівіцы, ці ў Забрze. І натура, Кашубы, то бок каля Гданьска, вельмі блізка, вельмі прыгожа. Мазуры, канешне, хаця яны супертурыстычныя, але ёсць месцы, якія не адкрытыя яшчэ. Ну і горы. Я не вялікі аматар гор, але ведаю, што людзі іх хваляць сабе ўсё. З такіх найбольш, скажам, іканічных, напэўна, Бешчады. Не тое, што Татры, там Морскае вока і так далей, але Бешчады, то бок гэта пад Жэшавам, так? Там межа са Славаччынай, з Украінай. Там вельмі прыгожа і так вельмі натуральна, і таксама ўсё схавана. Вока. А калі вы хочаце ездзіць па гэтых гарадах цудоўных, пра якія распавядае Альберт, і хочаце браць у аренду машыну ці ездзіць на сваёй уласнай машыне, і вам патрэбныя правы ці проста падвысіць свае навыкі, то мы запрашаем да аўташколы нашых партнераў Dennis Drive. Рабяты могуць дапамагчы, як я ўжо сказала, атрымаць правы, падвысіць вашыя навыкі і зрабіць усё, каб вы маглі падарожнічаць бяспечна, з камфортам і з вялікім задавальненнем. А ў Варшаве ці ёсць нейкія месцы, дзе параеш, не ведаю, ці это ўжо прыходзіць да цябе на экскурсіі і... Большасць з іх я ўжо неяк не тое, што адкрыў, але таксама і расказаў пра іх, таму няма такога моманту вау. То бок няма, напрыклад, музея, якім я б вельмі дзяліўся паўсюль і чуў бы, што ніхто там не быў. Але магу сказаць, калі пра музей, то, напэўна, на Старым горадзе ёсць музей Варшавы, але ён мае свае аддзелы. І на Старым горадзе ёсць аддзел, які называецца Цэнтрум інтэрпрэтацыі забытку. І гэта маленькі аддзел, які прысвечаны адбудове Варшавы. І ён засяроджаны на гэтым адным моманце гісторыі адбудове Варшавы, і там вельмі добра можна кароткі перыяд гісторыі даследаваць ці пазнаёміцца з ім. Напэўна, гэта. Мне падабаецца, ёсць недалёка ў цэнтры, гэта не музей, гэта выстаўка Колейкова. Это такая вялікі макет Варшавы. Это супер справа не толькі для дзяцей, але і для дарослых. Я люблю, напрыклад, гэтыя раёны навокал, скажам, плошчы Канстытуцыі, таму што там вельмі шмат такіх цікавых схаваных будынкаў, некаторыя, напрыклад, захаваліся з другой сусветнай вайны, так, з даваеннага перыяду. Напрыклад, гмах тэлекамунікацыі, ён такі, ён досыць блізка, супер. Якби яго нават бачна, калі добра ўгледзецца з метроцэнтру. Сам факт, што ў Варшаве ледзь не на кожным кроку можна знайсці перамешку перыядаў, так? То штосьці, што захавалася, нейкае камуністычнае, брыдкае ці не брыдкае, штосьці, і да гэтага сучасны будынак з апартаментамі. Мне здаецца, што кожны раён у Варшаве мае свае цікавосткі.
Стары Беланы, так, Ну, мала такі хто прыгожы. чакае. Марымонт, ці, калі казаць ужо там ніжэй, Жолібош офіцерскі, напрыклад, так, дзе такія віллі стаяць. Ваколіцы, ну, паміж, там, скажам, Лазенкамі, а парк Морсkie Oko. Ну, там таксама вельмі такіх прыгожых, цікавых маленькіх вулічак, дзе адчуваеш сябе як быццам у маленькім горадзе. Саска Кэмпа, але гэта ўжо мейнстрым поўны, таму не буду пра яе казаць, але ёсць шмат рэчаў навокал. Я люблю парк Скарышэўскі. Так, ведаю, што шмат хто не дабіраецца нават туды, а для мяне гэта найлепшы парк ва ўсёй Варшаве. Калі да цябе можна на экскурсіі, як можна на іх трапіць, дзе ты пра іх пішаш? Ёсць у мяне тэлеграм-канал «Польскія аповесці», і там я публікую інфармацыю розную. Я гэты канал заснаваў, таму што мне не хапала таго, што на экскурсіях ёсць абмежаваны час, ёсць абмежаванае месца фізічна, то бок часам ёсць рэчы, пра якія няма як і прычыны сказаць. Я пачаў весці гэты канал, я веду яго як усе свае соцсеткі, супер нерэгулярна, але пішу там час ад часу пра вельмі такія цікавыя рэчы, яны альбо актуальныя, альбо пра гісторыю, альбо пра нейкія культурніцкія рэчы. Таму вось такія магчымасці. Польскія аповесці, Інстаграм таксама, Аблетр, там ён больш прыватны, але можна таксама шмат даведацца. Канешне, можна больш даведацца, што я раблю, напрыклад, у вольным часе ці штосьці такое. Дзякуй табе вялікі. Дзякуй. Ой.